Самы буйны аб'ект мадэрнізацыі цеплавых сетак запланаваны сёлета ў Баранавіцкім раёне. Вёска Ястрамбель. Тут на тэрыторыі Брэсцкага абласнога кадэцкага вучылішча кіпіць работа па замене састарэлых труб на папярэднія заляваныя. Усяго будзе заменена больш за 3,5 пагонных метраў, што значна палепшыць умовы і якасць падачы гарачай вады і цеплазабеспячэння не толькі ў саму установу адукацыі, але і ў некалькі суседніх шматкватэрных дамоў. После замены на ПИ-трубы в тепловых сетях появляется немаловажный положительный эффект – это отсутствие порывов и утечек теплоносителя. Завод-изготовитель дает нормативный срок службы этих труб 25 лет. При этом гарантируется, что в течение этих 25 лет отсутствие порывов и утечек теплоносителя. Таким образом, происходит экономия денежных средств, поскольку не требуется привлечение аварийных бригад. Усяго сёлета ў Баранавіцкім раёне запланавана замяніць на папярэднія заляваныя трубы каля 5,5 кіламетраў цеплавых сетак у аграгарадку Мір. Там работы ўжо завершаны. А таксама ў аграгарадку Крошын, вёсках Моўчаць і Новая Мыш. Для этих целей из областного бюджета выделено денежных средств 319 тысяч. На сегодняшний день произведено освоение денежных средств 37 тысяч рублей. Остальная сумма будет освоена в третьем квартале. У цэлым на балансе Баранавіцкай раённай ЖКГ каля сотні кіламетраў цепласетак. З 2006 года заменена на ПИ-трубы ўжо каля 70 кіламетраў. Такім чынам, ужо падчас бліжэйшай пяцігодкі пры ўмове стабільнага фінансавання цепласеткі ў раёне будуць адноўлены на ўсе 100%. Алена Ракуць, Кацярына Страха, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».